Папуша. Польский мастацкий фильм биографии 2013 года. Сценаристы и режиссеры – семейная пара Йоанна Кос-Краузе и Кшиштоф Краузе. Основой фильму стала соправдная история первой цыганской поэтки Браніслави Вайс, верши якої были записаны и перекладены на польскую мову. Папуша, как еще звали жанчину, у перекладе с цыганской мовы значит «лялька». Однако життё героини было зусім не бестурботным, а полным драматизму. Это первый польский фильм, снятый на цыганской мове. Стужка отримала 22 узнагороды на кинофестивалях у Польши, Испании, Греции, Чехии, Македонии. Означались как акторские працы, так и здымки, сценография, костюмы, музыка. Гостем киноклубу сегодня циганолях из Варшавы Анджей Гжимало-Козловский. Анджей працевал на этом фильме консультантом. И тому, Анджей, первое питание до вас. Чи все удалось, как хотелось у этом фильме? Чи задовольны вы, как консультант, скажем, историзмом фильма? Моя роль консультанта обмежевывалась только подказками. Это не был мой фильм и мои идеи. На конт некоторых деталей я мог бы поспрачаться. Иншие мне подобаются больше либо меньше. Але так, я задоволен этим фильмом и вельми рады, что его удалось снять. Я вельми задоволен, что я мог над ним працевать. Задоволен тем, что я мог поуплывать на то, как цыгане выглядят в этом фильме. Як удалося розповісти гэтую гісторію? Бо сапраўды, не глядячы на розныя дискусії вакол гэтага фільма і розныя меркаванні, візуальны слой гэтага фільма уражвае ўсіх. Варства візуальна робі вражанне, мисля, на всіх. В фільмі ролі виконуюць переважно не цыгане. Наколькі ім удалося перадаць характер цыганський, перадусім? Это было очень трудное задание. Это была очень тяжкая задача. У них было нечто на кшталт тренировочного лагеря. Нам удалось найти несколько цыганских семей, с которыми встречались главные актеры. Яны были у этих семей, жили с ними, выучали цыганскую мову, настолько, насколько этого потребовала роль в фильме. Мне кажется, что яны увайшли в эту роль. Збігнєў Валерысь на Гдынском кинофестивале был узнагароджаны за роль другого плана, якая по своим характеру стала амаль равнозначной роли Папуши и Антония Павлицкого в роли Фіцоўскага. Это был поспех. Это был выклик для акторов, и яны его одолели. Удвигнули. Але еще вельми цікаво, это первый фильм, как я разумею, зняты на цыганской мове. Не перешкоджало это артистам? И кто огучивал их? Сами цыгане, очевидно. Огучивали сами цыгане. Мы зладили адмысловые курсы. Може, не усе цыгане. Варто згадаць Яцека Мілеўскага. Ён таксама консультант по пытанні мовы. Ён працаваў з акторамі, каб яны могли даволі свободно карыстацца цыганской мовой у фільме. Гэта сапраўды першы, калі про Польшу, дык на 100% першы фільм, у якім герою большасці гавораць на цыганской мове. Яшчэ быў фільм Готліфа «Дзіўны чужынец» Гаджадзіла, дзе таксама чуваць шмат ромской мовы. Але каб паслядоўна карыстацца мовай ромаў, то гэты фільм сапраўды быў выключэннем. Языку ромов, то рэчышчэ там фільм не звыянт. Наколькі вядомая была Папуша у Польшчы да гэтага фільма і наколькі яна стала больш вядомай, больш папулярнай у польскім грамадстве? Напэвно, то быў вагле такі окрэс. Канешне, гэта быў перыяд некалькіх апошніх гадоў, нешта на кшталт фестывалю Папушы. Апрача фільма, які быў даволі гучна ўспрыняты і даволі рэгулярна паказваецца ў эфіры розных тэлеканалаў, была таксама кніга Анжэлікі Кусняк, якая распавядала пра Папушу. Без сумнева, Папуша ў чарговы раз увайшла ў свядомасць палякаў, што ёсць такая паэтка. А як яна гучыць па-польску? Палякі разумеюць вось гэтае вершаскладанне? Мы ведаем гэтыя вершы дзякуючы перакладам Ежы Фіцоўскага, выбітнага паэта, які сваёй адчувальнасцю бяспрэчна дапамог гэтай паэзіі.
вельми цікаве питання у мене повстало під час прогляду цього фільму. Фіцовський написав монографію, історію циганов у Польщі. Чому цигани його не прийняли? Чому він для них так оказався все ж гаджо, чужим? І чому увесь конфлікт і така драма і трагедія, може, папуші, зв'язана менавіта з гэтай книжки? Ну, то есть, та книжка була... Гэтая кніга была апошнім цвіком у труну гэтай гісторыі, самым моцным акордам таго, што адбылося ў гэтых адносінах. Але самі цыганы адрэагавалі на яе так востра, паколькі для іх публікацыя пра ўнутранае жыццё іх малой супольнасці, якая сотні гадоў жыве пад ціскам, пераследамі. Цыгане, якіх немцы падчас вайны масава забівалі, нечакана ў чарговы раз і зноў адчулі, што ім нешта пагражае. Праз гэтую публікацыю, калі прыйдзе чарговы момант пагрозы, нехта можа выкарыстаць інфармацыю супраць іх. Гэта ўрок апошніх сотні гадоў. Не варта адкрываць шмат інфармацыі пра сябе, паколькі праз гэта нас можа сустрэць пакаранне. Бо нехта ўсё гэта выкарыстае супраць нас. І, канешне ж, цыганская мова. Калі чужыя, тыя, хто можа нам пагражаць, будуць ведаць нашу мову, то яны прасцей з намі разбяруцца. Дзякуючы таямнічасці гэтай мовы, у сітуацыі нейкай пагрозы, мы можам нешта хутка абмеркаваць, каб знешні свет пра гэта не дазнаўся. І што здарыцца, калі міліцыя, якая зараз нами зоймецца ў гэтым пачварным працэсе пасялення і прадуктывізацыі, як гэта называлі, будзе супраць нас выкарыстоўваць інфармацыю, якую апублікаваў Фіцоўскі? Ромы вельмі выразна і непасрэдна адчулі сябе пад пагрозай, што вось неўзабаве праз момант наблізіцца пагроза і тыя, хто нам пагражае, выкарыстаюць гэтыя веды, што публікаваў Ежы Фіцоўскі. Адсюль і такая вострая рэакцыя і астракізм, ахвяра якога стала сама папуша, якая нібыта здрадзіла таямніцы Фіцоўскаму, і папуша заплаціла за гэта вельмі высокую цану, і яе сям'я таксама. І так да сённяшняга дня. Ну вось вы, Анджэй, сябруеце з цыганамі, пішаце пра іх. Вы да сёння для іх гаджа, чужы? Я для вялу ромов цяжа чужы. Для многіх цыганоў я працягваю заставацца чужынцам. Тыя, хто ведае мяне бліжэй, тыя, для каго я ўжо перакрочу мяжу чужынскасці, я перастаю быць чужым. Бо я станавлюся для іх чалавекам вартым даверу. І я не магу злоўжываць гэтым даверам. У сувязі з гэтым я павінен быць асцярожным, як я паказваю ромаў звонку, што я пра іх кажу. І мне здаецца, што за ўсе гэтыя гады я не злоўжываў гэтым даверам. І тут няма гаворкі пра нейкія неверагодныя таямніцы. Але ў сувязі з мовай, бо я не ідэальна валодаю іх мовай, я шмат разумею, але не размаўляю па-цыганску. Але калі б я захацеў дапамагчы камусьці з перакладам, то гэта было б сустрэта з вялікімі сумневамі. Мова – гэта апошняя лінія абароны ромаў. І ў таго, хто здраджвае гэтым, этой мове могут быть проблемы. И это был бы той момент, коли ромы пришли до выснову, что я злоуживаю их довером. Это вельми деликатная ситуация, и она не вельми вострая. Нельга тут казать про черно-белое воспринятие, про межу лояльности, але недзе там она аккурат и проходит. Але она где-то тут есть, вообще. У одной из рецензий у польских я прочитал, что это фильм не только про лёс поэтки, это фильм не только раскрытие драматичное это лёсу, а еще вельми цікавое и визуально цікавое, тут я погаджаюся, у свет цыганов, які уже страчены. Что с этого свету самое важное, и чи на сам реч он уже страчен? В такій сфері зовнішній так, так. Тобто світ, який вже ще закінчився. У вонкавай сфері так, гэта світ, який вже помер. Скончився світ вандравання, життя у табори, життя, якою сьогодні виглядає зовсім інакше, чим раніше. У вонкавай сфері візуальної ми так само бачимо розницю.
Мы трохи сумуем по тих циганах, нам здається, що вони були пригажейші, ніж сьогодні. Що костюми, сфера матеріальної культури була раніше більш цікавою. Але коли ми кажемо про коштовності, які керують життям циганов, то вони міняються. Це зрозуміло, але не дуже міцно. Там протягують обов'язувати раніше принципи. Сім'я, відказність, лояльність. Покарання за провину – це усе ще дійничає. А як бути з той куркою скрадзеною? Уже який фільм ми з вами глядимо, і обов'язково хтось із героїв краде курицю. У даному випадку папуша украла курицю, і навіть був процес. Це так само нечто на межі фетишу, наприклад. Ні, очевидно, фетиш – ні. Може, не фетиш, але циганська курица була присмаком. Вона була присмаком тому, що була легкодоступна. Треба пам'ятати, що це були бідні часи. Ці люди жили переважно бідно. Вони щоденно жили пошуком харчов. І на шляху цього полювання з'являлися кури. Тут нема чого ховати, вони їх ловили. І справді процес папуші, яким ми бачимо у цьому фільмі, наступство этого процессу, папуша саправды была признана виноватой в крадеже кур. Так саправды было. И до сегодняшнего дня у все стравы с курицы, рассол, варная курица, так, типа иншему, она есть у цыганской кухни. Она застается присмаком. Правда, сегодня курей уже никто не ловит, их купляют у супермаркете. Именно вид тому, часто цыгане сами кажут, что это уже не те куры, что были ранее. Что их нема уже ранейшего смаку. Они не имеют этого смаку. Вот, мне цікаво, мы с вами зараз говорим про то, что зникает этот традиционный свет цыганов, але чи зникают забабоны у польском громадстве про цыганов? Чи отбывается все же это сближение и культуру, и навод на узровне человечих, между собовых контактованию? Ну, те забабоны не зникают. Забабони не зникають. Усі соціологічні дослідження свідчать об тим, що роми на самому низі у списі націй, до яких поляки ставляться позитивно. Тепер вони конкурують не з народом, а з з'явою, яку називають мусульмані. Але цигани усе ще залишаються наприкінці. Усі ці забабони і страх перед циганами усе ще живуть. Хотя у моих шматгодовых дочинениях с цыганами я ведаю про шмат добрых отношений с цыганскими соседями. Некоторые кажут, что они удячные, что такие люди живут побач зиме. Что только могут подзянковать, что эти люди мешкают обок них. Ці закрив цей фільм уже тему циганською польським кіно, чи магчимо все ж ще в найближчому часі кінематографісти звернуться до цього вельми незвичайного для нас життя. Чи мам надію, що не замкнув, хоч... Я сподіваюся, що не зачинять. Хоча треба реально на це поглядіти і признати, що принамсі на пару годів так, зачинять. Мусив би з'явитися направду дуже. Коли з'явиться ніка цікава ідея, сценар фільма, який схилить спонсорів дати на його гроші, то такий фільм про циганов буде зняти. Якісь вонтки циганські, очевидно, ще появляються. У сценарах некоторих фільмів часом узгадуються цигани. Альбо у криміналах, драмах. Фільм Кшиштофа Йоанни Кроскраузов був... Але фільм Кшиштофа Йоанни Кроскраузов був настільки моцним пунктом кінематографії, то навіть коли вони і не зачинять тему, то про папушу треба буде говорити і знову. Без сумніву, це велике кіно. Дякую великі за розмову. І зараз я пропоную нашим глядачам виправитися у вельми пригоже, візуально пригоже, епічне подорожжя у світ циганів.